Атмасфера, ну, як бачыце, крычаць дзяўчаты сабачку. Жаночыя маршы праходзяць кожную суботу, пачаліся яны яшчэ 10 жніўня, і гэта ўжо стала традыцыяй. Жанчыны сталі сімвалам беларускага пратэстнага руху. Зараз мы ідзём у натоўп. Раскажыце, што значыць словы, якія ў вас тут напісаныя? Вы, напэўна, разумееце сэнс гэтых словаў, таму я нават і не ведаю, што яшчэ можна дадаць у гэтым выпадку. Чаму вы сёння сюды прыйшлі? Таму што я грамадзянка Рэспублікі Беларусь, і я хачу сказаць, што я існую. Вось і ўсё. Нехто сумняваецца, што вы існуеце? Я падазраю, што так. Хто? Ну, мне падаецца, што калі у нас Канстытуцыя напісана не пад жанчыну, то хіба грамадзянкі Рэспублікі Беларусь не існуюць. Ну, таму што палова грамадства выключаная з заканадаўчых працэсаў. І вось я хачу сказаць, што мне падаецца, што мой паспарт дае мне нейкія правы, а не толькі абавязкі. Дзякуй, як вас зовут? Мяне завуць Алена. З вами быў тэлеканал Белсат. Тут шмат дзяўчат з рознымі плакатамі. Таксама у анансаванні гэтага маршу запрашалі прыходзіць з рознымі сцягамі, і зараз тут ёсць сцягі Літвы, Латвіі, Канады. Пераможам крычаць у натоўпе. Вельмі дзіўныя плакаты. Вось вы самі ўсё бачыце, мы вам усе паспрабуем іх паказаць. Вольга, вітаю вас. Расскажите, як настрой? Ну, на самом деле, как всегда, противоречивые чувства. С одной стороны, желание выходить с любым маршем и по любому поводу. С другой стороны, мы понимаем, какой беспредел происходит в стране и как страшно теперь очень многим. Но, наверное, это наша такая попытка сегодня заявить о том, что мы есть, в том числе ЛГБТК-сообщество есть. И мы все против диктатуры, пыток, убийств. Мы за честные выборы и за перемены в этой стране. Ці ёсць у вас знаёмыя, якія пацярпелі? Вось 28-й дзень пратэсту, 28-й дзень пасля выбараў. Шмат расказваюць гісторыі. Ці ведаеце вы асабіста некага, хто пацярпеў за гэты час? Конечно, на самом деле, мне кажется, в Беларуси уже нет ни одного человека, у кого нету знакомых или близких, которые пострадали от репрессий. Дякую вялікі. Рэйф ані дажынкі. Вельмі гучная музыка, вельмі вясёлая атмасфера, але зараз мы бачым, што у натоўпе з'явіліся міліцыянты. Просьба разойтись. Уважаемые граждане, данное мероприятие не санкционировано. Просьба разойтись. Уважаемые граждане, данное мероприятие не санкционировано. Просьба разойтись. Дзяўчына станцавала прямо перад тварам міліцыянта. Яны ўсё здымаюць. У натоўпе вельмі шмат супрацоўнікаў міліцыі, апранутых у цывільнае. Яны здымаюць на камеры ўсё, што адбываецца, але пакуль што падаецца, што дух дзяўчын, якія тут сабраліся, гэта ніякім чынам не бянтэжыць. Таксама тут вельмі шмат СМІ. Паглядзім яшчэ на плакаты. Выкрикивают лозунги «Уходи, это наш город». Милициянтам кричали «Позор».
день. Телеканал Белсат. Что у вас тут написано? Свободу народу Беларуси. Иврит. Вы лишите, что народу Беларуси не хапая свобода. Да, так точно. Если бы у нас была свобода, я не думаю, что мы бы сейчас боялись проходящих мимо мужчин в масках. Лозунги «Мы здесь власть». Пакуль што па маіх падліках тут каля 400 чалавек. Гэта прыблізна. І людзі працягваюць падыходзіць, з розных старон падыходзяць, з розных бакоў. Акцыя пачалася не так даўно, яна была анансавана на 15 гадзін. Мы прыехалі сюды трошкі раней, людзі сабраліся таксама раней. Ну і вось, як бачым, падыходзяць з кветкамі розных колераў. Нешта там адбываецца, не бачым, а бачым. Таксама пайшлі міліцыянты. У них только нету, но у него все равно ничего не получается, потому что мы намного сильнее. Цветы лучше пуль! Цветы лучше пуль! Цветы лучше пуль. Но, мне кажется, знаменитые против насилия, протаризма вкладываю, посыл против милитаризма. Мы хотим жить в свободной стране, где мы не будем бояться ОМОНа, силовиков и вообще насилия от государства. А вы особисто сутыкнулись с неким насилием? Я моих друзей... Хвилинку, мы протягнем. Вельмі складана размаўляць з дзяўчатамі, таму што крычаць лозунгі, асабіста калі праходзяць міліцыянты, але вось мы вернемся да дзяўчыны, з якой мы пачалі размову, і я вам задавала пытанне, вы кажаце пра насілле, а ці вы... Ну, во-первых, я была на других акциях, и я видела все эти задержания. У меня есть знакомые, которые были задержаны, они рассказывали мне, ну, очень нехотя на самом деле. Мне кажется, что у них тоже есть какая-то такая травма еще не пережитая. И они не очень хотят говорить о том, что с ними делали уже в СИЗО. Живе Беларусь! На акції ёсць і хлопцы. Мы поразмаўляем трохи пазней, зараз паспробуем выйсці на толпу і паказаць колькасць людзей, якая тут сёння сабралася, каб вы самі на ўласныя вочы ўсё пабачылі.
Дзяўчаты, чаму з кветкамі? Можно я не буду давать? Не ўсе хочуць з намі размаўляць. Добрый дзень, тэлеканал Белсат. Чаму з кветкамі? Трудно сказать, но девочки правильно говорят, цветы лучше пуль. Обозначить, что протест наш мирный, и что насилие, которое применяется, оно не соответствует тому, что несем мы. То есть... Як вас зовут? Катя. Вы працуеце, вучыцеся? Я занимаюсь ремесленной деятельностью, у меня 2 детей. Ці ведаеце, як Александр Лукашенко казаў пра людзей, якія збіраюцца на такіх акцыях, якімі словамі, як ставіцеся да гэтага? Конечно, знают все. К этому, как можно к этому относиться? Я к этому не отношусь, к этим категориям. Дзякуй вялікі. Шмат людзей з кветкамі, таксама не адныя дзяўчаты тут. Ёсць і хлопцы. Зараз мы выходзім з натоўпу. И, короче, мы против. Мы, наконец, из них выходим. Вот. Такая тусовка. Як думаеце, ці атрымаецца? Магчыма, разлука будзе вельмі складанай? Но наверняка все отношения заканчиваются достаточно сложно, если они были настолько продолжительными. Но я думаю, что мы справимся, мы сможем с ним расстаться наконец-таки, и у нас все будет хорошо, мы справимся. Дзякуй вялікі. Перадае мне рэдактар, што ў нас не вельмі яснасці. Выходзім з натоўпу. Выходзім з натоўпу, тут ходзяць міліцыянты. Ну і вось зараз аператар. Аператар, пакажы, калі ласка, які натоўп у нас тут. Людзей стала за час, які мы тут здымаем, разы 2 больш дакладна. Паглядзіце, колькі сцягоў, кветак, плакатаў. Свабоду, свабоду, скандуе натоўп. Восхищаемся нашей прессой и любой прессой. Вы молодцы. Сейчас я буду. Не, я не буду, я уже Все, тебя не пустят. Даже на самом деле интервью и проблемы на нашем Там он директор, стоит замдиректора, иди сюда. Добре, дякую. Дякую. Жанчына сказала, што яна давала Белсату інтэрв'ю і пахваліла нас за працу, паўдзячыла нам, але не захацела казаць гэта на камеру. Вось як бачым, яшчэ падыходзяць групы дзяўчат са сцягамі, у іх прыгожыя вянкі на галаве. Яны далучаюцца да натоўпу, і мы таксама паспрабуем падысці туды. Зараз паспрабуем абысці гэты натоўп, паглядзець, што тут адбываецца. Перегнул палку, получишь бумеранг. Пенсионеры против насилия и лжи. Добрый день, телеканал Белсат. Расскажите нам, чему вы сегодня тут? Ой, чому я тут? Ви ведаєте,
Бывают моменты, когда хочется закрыть глаза, закрыть уши и ни о чем не думать. Но я не могу это делать. Я не могу молчать. Я не могу не думать. То, что творится в моей родной Беларуси. Что у вас больше? Вот сердце стучит, стучит, и мне даже тяжело вот говорить. Боль, ужас. Люди, которые попали под пули, которые были в больницах, в реанимации. Я как-то лечила зубы. И мне так больно было. А я думаю, а что ж дубинка, когда бы по мне ходила? И я сама себе сказала, терпи, это не больно. Я хочу, чтобы в нашей стране был мир, любовь и взаимопонимание. Дякую велике. Ви на пенсії? Як вас зовут? Меня зовут Алина. Зовут Алина меня. Я бывший педагог. Я працавала з детками маленькими, которые дрэнна размаўляюць. Уже так, 13 гадоў я на пенсии уже. А ці бачили ви калі-небудзь вось прыблізна тое, што зараз сёння тут адбываецца? Не, такого не было ніколі. Такого не было ніколі. Мы чулі, там нешта зрабілась, там нешта зрабілась, мы чулі. Но мы не думали, что это настолько все серьезно, настолько все далеко зашло. А теперь вот так. Дякую вам велике. Против лжи, против насилия. Дякую велике. Против лжи, против насилия, за любовь, мир и взаимопонимание. Вот что сказала нам эта жанчына. Яна на пенсии, яе зовут Алина, яна былы педагог. Яна таксама прыйшла сёння на акцыю. Бачым, што прыйшлі людзі з дзецьмі, не вельмі шмат, але у асноўным акцыі, калі пачыналіся акцыі пасля выбараў адразу, то жанчыны бралі на гэтай акцыі сваіх дзяцей. Зараз ужо у сувязі з тым, як адбываліся затрыманні, дзяцей не вельмі шмат, але ўсё ж такі яны ёсць. Шмат наших калегаў, нягледзячы на тое, што журналістаў затрымліваюць, журналістам не даюць працаваць і усялякія перашкоды нам ладзяць, мы ўсё роўно тут. Вось дзяўчаты, якія далучыліся. Дзяўчаты, якія далучыліся з вянкамі на галовах, вельмі прыгожыя. Зараз падыдзем да іх, паглядзім, што ў іх за плакаты. Мы зараз паспрабуем выйсці з натоўпу, каб не атрымалася, што потым нас абвінаваціць у тым, што мы ім кіруем. Натоўп разварочваюцца, і яны будуць рухацца ў бок плошчы Перамогі. Мы будзем трымацца побач з імі. І вось вы на ўласныя вочы можаце пабачыць, як гэты натоўп будзе рухацца і колькі сёння тут сабралася людзей. Як адзначаюць і у Еўропе, і паўсюль, у тым, што яны мірныя і яны чыстыя, нашыя людзі вельмі паважліва ставяцца да сваёй краіны і пасля сябе не пакідаюць ні смецця, яны нічога не ламаюць. Гэтыя дзяўчаты зараз проста ціха, мірна ідуць, нясуць.
Не ведаю, не могу сказаць, колькі зараз тут сабралася людзей, але дакладна тут ужо будзе больш за 1000, калі не больш. Прапаную вам паглядзець. Слёзы мацярей не фейк. Нясуць плакаты. Диванная партия Беларуси. Поднимайся, написано на плакате у мужчины. Нас много, и мы есть. Уже нашли, кто нам платит. Это я вам зачитываю надписи, які написаны на плакатах. Мы идем побач з натоўпам, стараемся не заходзіць унутр, таму што, нагадаю, учора судзілі журналістаў, якіх абвінавацілі ў тым, што яны нібыта кіравалі натоўпам гэтым. Я намагаюся не рабіць ніякіх рухаў, каб мне нельга было сказаць, што я нечым кірую, але вы можете бачыць, што натоўп з дзяўчатамі рухаецца у бок плошчы Перамогі, і разам з імі рухаюцца усе міліцыянеры ў цывільным, яны трымаюцца крыху побач і здымаюць усё. Таксама тут некалькі машынаў без нумароў, бусікаў. Трошкі раней да таго, як пачалася гэтая акцыя, у раёне Якуба Коласа ўжо адбыліся затрымання. Сигналить машины. Сцягі розных краінаў, не толькі беларускія, плакаты напісаныя на розных мовах, кветкі, лозунгі. І паглядзіце на твары людзей. Паглядзіце на твары людзей, яны ўсе з усмешкамі. Людзі усміхаюцца, ва ўсіх добры настрой. Помните, я вам интервьюировала? Знаю, конечно. Я с Фаниполя специально приезжаю сюда, чтобы мы победили, чтобы у меня украли голос, да? Поэтому я сюда приезжаю. А раз украл, значит вор, значит он не президент. За то, что били наших детей, наших мужчин. И чтобы у нас в Беларуси началась красивая жизнь. Живе Беларусь! Дякую вам вялікі. Эту жанчыну зовут Зинаида, яна жыве ў Фаніполі, яна ўжо давала інтэрв'ю раней нашаму тэлеканалу. Мы пастаім тут, пакуль натоўп не пройдзе, каб паказаць вам, колькі ўсё ж такі людзей. Міліцыянты таксама падыходзяць. Працей, натоўп яшчэ не скончыўся, ён яшчэ каля торговага гандлёвага цэнтру «Зеркала», а пачатак яго, як я бачу, ужо каля увахода ў метро, каля трамвайных шляхоў, там, дзе едуць трамваі. Мяркую, што тут некалькі тысячаў беларусаў.
Чешская республика с вами написано было на одном из плакатов. Студент МГЛУ! Мой сын студент МГЛУ! Мой сын студент МГЛУ 5-го курса. Расскажите все зиму парадку. Да. Он сегодня выходил, но было очень неприятно по отношению деканата, ректората и администрации. Вы ведаете про затрыманні, так? Конечно. Вчера были затрыманні, сегодня еще. Протягнення вчиться, як ви ставите... Пятый курс. Переводческий факультет. Як вас зовут? Алла. Нагадаю, учора, 4 вересня, пройшли затрыманні студентів лінгвістичного університету. Сьогодні так само були затрыманыя студенти, які вийшли на мирні акції. Якраз у районі площі Якуба Колоса яны і були затрыманыя. Добрый день, телеканал «Белсат». Что у вас в руках? Это ружья, пистолеты. Вот. Они символизируют, они безопасны, символизируют, что мы пришли с миром. И как бы это такая сарказмический ответ Александру Григорьевичу на его выход с автоматами. Вот и все. Вы первый раз сегодня пришли на акцию? Нет, я была и на Комаровке в первый раз здесь, когда девушки в белом вышли. Вот, и регулярно хожу, поддерживаю. На что сподеетесь? Сподеюсь, что Александр Григорьевич опомнится, как-то все изменится, у нас будут честные выборы, вот, и мы сами выберем себе президента. Вот, очень на это надеюсь, потому что так жить нельзя, как сейчас. Вы учитесь? Нет, я работаю. Ці ведаеце, што Александр Лукашенко сказаў, што на гэтай акцыі ходзяць овцы і ўсё такое. Да, я думаю, что он не совсем адекватно оценивает действительность. Ваших знаёмых тут шмат. Хто гэта ў асноўным? Які кантынгент збіраецца на гэтых акцыях? Это образованные люди, которые работают, айтишники. Вот я сегодня пришла с ними, мои коллеги. Вот все умные и порядочные люди. Вот, поэтому могу сказать, что мы не овцы, не наркоманки и не проститутки. Дзякуй вялікі. Ну вось, вы бачыце, што натоўп амаль што скончыўся, а мы паспрабуем вельмі хутка рухацца, каб паглядзець, дзе ён усё ж такі пачынае. Safe Panda Dog, вітаю. Расскажите, что значит ваш плакат? В поддержку айтишников, так как я айтишника, это стало вообще... Свободы, нет свободы выбора. Ну, на самом деле это подходит умным, мыслящим людям. А вы лічыце, што вось тут у натоўпе умныя мыслящие, а не овцы шелудзівыя?
Мы идем побач с колонной. Мне подсказывают, что з'явился сигнал. ОМОН, защищайте Родину, народ Беларуси. Написано на плакатах у людей. Пока что мы не будем спыняться, будем рухаться так, як рухаемся, тому что, коли мы спыняемся, то тут вельми дрэнная сувязь з інтернетом. Пакуль что почитаю вам, что написано на плакатах. Верым, можем, пераможем. Остановим насилие. Нам тут жить. Нас слышит весь мир, но не вы. Натоўп спыніўся. Машины, якія праязджаюць побач, сігналяць. А я нагадаю, паважаныя гледачы Белсату, што мы знаходзімся у раёне плошчы Якуба Коласа. Сёння тут адбываецца жаночы марш, ён не першы. У мінулую суботу таксама праходзіў марш, ён распачаўся на плошчы Перамогі. Тады выйшлі некалькі дзесяткаў тысяч жанчын, і марш назвалі гранд-парад женскіх міратворчых сіл. Зараз, сёння, 5 верасня, тут таксама некалькі тысячаў. Мне складана сказаць дакладна, якая тут лічба, хаця б прыблізна, таму што натоўп, як бачым, расцягнуты вельмі. Мы пакінулі канцоўку, яна там засталася яшчэ недзе каля ўвахода ў метро, і рушым. Самі напеклі? Конечно, всю ночь готовилась. Берите. Оператору одну? Конечно. Расскажите, чаму вы гэта робіце? Чаму вы сюды прыходзіце? Могу на русском? Як вам зручней? Мне удобнее на русском, потому что я уже чувствую некоторую ответственность из-за того, что все это началось, и многие люди пострадали намного сильнее, и выйти — это меньшее, что я могу сделать, и я стараюсь сделать все, что могу. Задам популярное пытанне. Ці страшно вам? Ці боїтеся ви нечага? Я боюсь, что все просто становится. Мы забудем Бог, забудем все, что произошло. И все, те люди, которые уже сидят, будут продолжать сидеть, а мы просто вернемся в свои офисы и дома и будем стабильно жить дальше. Вы працуете и учитесь? Я работаю. Работаю. Евеліна. Добре, дякую велике. Смачно? Вкусно тебе? Ага. А первый раз приезжаешь на такой митинг? Да. Нет. А в прошлое воскресенье что мы делали? А что ты делала в прошлое воскресенье? Уже была на таком? А расскажите тогда вы нам. Уже первый раз? Не, мы не первый раз выходим на митинги. А
магчымасць. А про сигнал мы будем уже пошагать к толку. Так, выйдем отсюда. Выйдем. Паспрабуем трошки адысціся. Жанчыны перагарадзілі дарогу, як бачым. Перагарадзілі дарогу, нягледзячы на тое, што гарыць чырвонае святло, не могуць не ехаць ні машыны, але мы на чырвоны не пойдзем. Пачакаем, пакуль загарыцца зялёны. Так, частка калоны прайшла, другая засталася на баку. Зараз мы ў раёне вуліцы Чырвонай. Пераходзім дарогу. Людзі ў машынах таксама падтрымліваюць тое, што адбываецца. Мы спыніліся і зараз паспрабуем падысці да людзей, якія нясуць сцяг, розныя сцягі. Добрый дзень, тэлеканал Белсат. Чаму менавіта гэтыя сцягі? Потому что я таксама маці, і у меня есть дзіцёнак, і я хвалююся, сёння небяспечная абстаноўка ў краіне. Але чаму менавіта гэтыя сцягі? Гэта падзяка ўсім краінам, якія нас падтрымліваюць. ЗША адна з іх. А на плакаце што напісана? Гэта наш жаночы рух. Самі прыдумлялі плакат? Так. Такая крэатыўнасць. Вось вы бачыце, што тут ёсць бацькі з дзецьмі. Як вы да гэтага ставіцеся? Ці лічыце, што тут бяспечна? Бяспечна. Таму сваё дзіцёнка не бяру з сабой. Першы раз прыходзіце? Не, заўсёды цяпер. Ну, як увогуле адчуванні, вось такі настрой бадзёры ў людзей, а на мінулых акцыях былі затрыманні, гэта нейкім чынам вас засмучае, пужае? Спрабуем размаўляць з людзьмі, але яны рухаюцца. І, як мне падказваюць, сігнал не вельмі добры. Паспрабуем зараз выйсці на праспект Незалежнасці і паглядзець, дзе ўсё ж такі пачынаецца гэтае шэсце. Вітаю, што у вас на плакаце з другога боку? Кладзіце, калі ласка. Гэта песня Beatles, где ён жадае, каб ён сышоў. Гэта з песні. А это сарказм. Дзякуй вялікі. Сарказм і песня Beatles. Вось так, на адным плакаце.
Вышли на проспект Незалежности. Зараз знаходимся ў раёне 47-го дома. Але натоўп далёка наперадзе і, магчыма, мы паспрабуем вельмі хутка рухацца. Паважаныя гледачы, вас, магчыма, трошки паштарміць, таму што нам трэба рухацца ў пачатак, каб паказаць вам якасную карцінку. А что за СМИ? Вышли до 23-й гімназіі і пачатак усё роўно яшчэ не тут. Рухаецца ў бок плошчы Перамогі. Нясуць плакаты, на якіх напісана Ніна. Ніна, дакладна гэта значыць Ніна Багінская. Сёння бачу, гэта жанчына, якая стала сімвалам беларускага пратэснага руху. Спыніліся. Так, а пакуль натоўп спыніўся, у нас ёсць магчымасць рухацца хутчэй у пачатак, каб паглядзець, дзе ўсё ж такі ён пачынаецца. Нагадаю, што на вуліцы Чырвонай так, ну вось, ідём. Зараз пачнём размаўляць з людзьмі, пакуль яны стаяць, і у нас ёсць такая магчымасць. Прывітанне. Тэлеканал Белсат. Чому менавіта такі нарад? Ну, просто как это, в поддержку стран, которые нас поддерживают тоже. Больше как бы нечего сказать. Чаму мы патрабуем падтрымкі? Чаму Беларусь неабходна падтрымка? Ну, потому что, к сожалению, есть люди, которые не совсем... которым надо открыть глаза. Поэтому без помощи извне мы, к сожалению, не сможем справиться. У тебя есть
гук і картинка, а тут стаять супрацоўнікі АМАПу, якія правяраюць дакументы ў прадстаўнікоў СМІ. Пакуль што ніякіх затрыманняў, нічога. Пакуль што ніякіх затрыманняў нема. Натоўп спыніўся. Я так разумею, што дзяўчаты спыняюцца, калі у натоўпе узнікае разрыў, узнікае ён, калі мяняецца святло светафору, і тады спыняюцца, каб чакаць астатніх і каб ісці не разарванай калёнай. Мы дайшлі ў пачатак. Мы дайшлі ў пачатак натоўпу. Ён ужо амаль дайшоў да плошчы Перамогі. Натоўп дайшоў да плошчы Перамогі, пакуль што ён спыніўся. І вось дзяўчына нешта кажа, але, калі сказаць па праўдзе, я яе вельмі дрэнна чую, таму што тут... Рушылі далей. Паспрабуем мы трымаць. Мы таксама пойдзем не па падземным пераходзе, а зараз мы вам пакажам, што на другім баку плошчы Перамогі стаіць таксама натоўп, які ён не ішоў побач з тым, які рушыў ад Камароўкі. Тут сабраліся яшчэ дзяўчаты. І іх тут таксама дастаткова, мабыць, каля сотні. І зараз гэтыя два натоўпы кажуць, дзяўчына ў мікрафон кажа, што заўтра таксама будзе адбывацца нейкае шэсце. Паспрабуем з ёй потом паразмаўляць. Не, она рядом все была. Не, я ее даже... Мы зараз у раёне вуліцы Кісялёва. Нагадаю, што сюды мы дайшлі амаль ад Камароўскага рынку, дзе і пачалося гэта шэсце, пачаўся жаночы марш. І вось пешу да вуліцы Кісялёва. Я не ведаю, куды ідуць
дзяўчыны, але мы ідём разам з імі. Нет, такого быть не может. Пошел вон! Ты и твой ОМОН! Пошел вон! Прывітанне, тэлеканал Белсат. Расскажы, калі ласка, ты кіруеш, як вось так атрымалася? Ну, мне микрофон дали. А, тебе микрофон дали? Да. Да, на самом деле я из волонтерского движения. Смотреть. Да. Мы с волонтерского движения, нас очень много, и мы помогаем, чем можем. Кто-то помогает аппаратурой, кто-то привозит еду. Вот сейчас я договорилась, сейчас там обещали принести вкусняток. Вот. И это очень здорово. Ни в коем случае я не организатор этого феста. Мы просто собрались всей командой, нас много по всему Минску, и мы помогаем. Ти кажеш шмат, а ці ведаєш ти приблизну кількість, ось скільки тут зараз народу, скільки тут людей, хто ці люди? Честно говоря, потом почитать, сколько бы сосчитали, кажется, очень-очень-очень много. Мне тяжело представить цифру. Як настрой? Я счастлива на самом деле, это так здорово, это потрясающая атмосфера. Люди выходят, и люди самоорганизовываются сами. Уже не нужны лидеры, которые будут стоять с микрофонами. Люди выходят каждый день в своих районах, выходят каждый день на площади. Поэтому путь, по которому пойдет Беларусь, белорусы выберут сами. Не какой-то диктатор на троне будет там диктовать, а мы сами выберем, что для нас лучше. Скажи про себя коротенько, як тебя зовут, ты учишься, працуешь? Меня зовут Настя, я учусь на политолога. Вот. Дякую вялікі, Наста. Паразмаўлялі з дзяўчынай, якая была ў самым пачатку калоны і А им очень Они готовы помогать. Иначе вот это как да. бачу І я прийшла підтримати усіх шахлей. Я неравнодушна, і я хочу, щоб усі ведали, що кожен чоловік, нормальний чоловік у нашій країні, хоче, щоб усе усталювалося, все було добре. А як лікар, я хочу особливо, щоб усе усталювалося. Ось. Ти лекар, ці, магчыма, ти сутыкалася і працавала вось падчас гэтых брутальных затрыманняў, калі было хто-небудзь нам пра гэта распавесці? Ну, на шчасце не, але 9 жніўня, калі ўсё
розпочалося. У нашій больниці була чрезвичайна ситуація, і забрали майже што всю реанімаційну бригаду. Гэта было дуже страшно, у цішыні чакаць, калі прывезуць параненых людзей. Вось. І, ну, больш не хочу такога перажываць насамрэч. Привезли? Привезли, але не ў нашу рэанімацыю, але былі людзі, на жаль. Вось. Ты, я так разумею, працуеш у дзяржаўнай структуры, вось за свае погляды, за тое, што ты сёння тут, ці церпіш ты што-небудзь? Не, насамрэч, пакуль што з такім не сутыкалася. Маі калегі, мой бос, яны ўсе адэкватныя, і ва ўсіх ёсць сваё меркаванне, і ніхто за гэта не церпіць ніякага прыгнёту. Ну, спадзяюся, так і будзе далей. Дзякуй вялікі, як цябе зовут? Мяне завуць Вікторыя. Прыемна пазнаёміцца. Дзяўчаты, у вас кветкі падвялі трошкі. Далі ви цвіти. Что вы Я просто чтобы подарить ей подвявший цветок. Вялікі. Ну, поспіхаў вам. Паразмаўлялі з дзяўчынай.
Вітаю, поважані глядачі Белсату. Здається, ми знову до вас вернулися. У нас зникає сигнал. Зникає сигнал, і ми все йдемо по проспекту Незалежності. І зараз ми амаль що знову у початку колони. Усе, що за гэты час адбывалася, за час пакуль мы былі недасяжныя, шэсцьста ідзе, часам яно спыняецца, каб пачакаць тых, застаўся ў канцы. Не будем разбираться у тым, что тут адбываецца. Пакуль што я раскажу вам, мы у пачатку калоны, дзе яе канец, я не разумею, але тое, што я зараз бачу, яна яшчэ каля плошчы Незалежнасці, плошчы Перамогі, там, дзе агонь. А мы ідём, здаецца, я не ведаю куды, але магчыма у бок плошчы Кастрычніцкай. Няма карцінкі? Сувязь з інтэрнэтам нікога не радуе. Яго ўвогуле няма. Таму я не ведаю, чуеце вы мяне, ці бачыце вы тое, што тут адбываецца. Зараз дзяўчаты скандуюць спасіба, спасіба. Тут шмат прэсы. Дзіўна, але я не бачу нікога з супрацоўнікаў міліцыі, няма мапаўцаў, няма звычайных аўтазакаў, якія ўжо сталі проста сімвалам гэтых пратэстаў. Натоўп зноў спыніўся. Чакаем і паглядзім, куды яны збіраюцца рушыць. А я нагадаю, паважаныя гледачы Белсату, што сёння, 5 верасня, мы для вас у прамым эфіры
паказваем жаночы марш, які адбываецца кожную суботу і ў розных гарадах Беларусі, і ў розных раёнах Менску. Зараз ён дастаткова масавы, адбываўся ён і ў мінулую суботу. Тады адбыліся затрыманні журналістаў. Зараз мы стаім побач з нашымі калегамі. І просто назіраем за тым, што адбываецца. Чамусьці вельмі мала машын на праспекце. Там усё перакрыта. Так, вось. Праспект перакрылі. Перакрылі і з'яўляюцца машыны міліцыянтаў. Зараз паглядзім, што тут будзе адбывацца. Мы ў раёне цырку дзяржаўнага. Мы ідём ад Камароўкі. Менавіта там гэта ўсё распачалося. І за мітынг 6 пачаўся ў 15 гадзін. Зараз ён доўжыцца ўжо 1,5 гадзіны. Па маім суб'ектыўным назіранням у натоўпе некалькі дзясяткаў тысяч дзяўчын. У асноўным гэта па маіх назіраннях кантынгент у асноўным маладыя дзяўчыны, але трапляліся і жанчыны розных узростаў. Таксама сустракаюцца тут і маладыя хлопцы. Яны нясуць сцягі, пры гэтым сцягі не толькі Беларусі, але і розных краін. Вось паглядзім, як падтрымліваюць машыны. Але праспект перакрыты. Праспект перакрыты, і машынам рухацца не дазваляюць. Натоўп таксама спыніўся. І мы чакаем. Пакуль што я вам магу расказаць, што сёння ўжо адбыліся затрыманні студэнтаў. Некаторыя з гэтых затрыманняў былі брутальныя. Дзе цяпер гэтыя людзі, пакуль што невядома. Але менавіта тут, дзе мы, гэта каля цырку, мы прайшлі ўжо 1,5 гадзіны. Пакуль што ніякіх затрыманняў не адбывалася. Усё дастаткова спакойна. Людзі, якія ў натоўпе пляскаюць у далоні, выкрыківаюць лозунгі, нясуць сцягі, нясуць плакаты. Некаторыя з гэтых плакатаў вельмі крэатыўныя. Тут ёсць дзяўчаты, якія прыйшлі з дзецьмі. Вось цяпер крычаць лозунг «Я гуляю». Гэта знакамітая фраза Ніны Багінскай. Знакамітай нашай Ніны Багінскай, якая на пытанне амапаўцаў, што яна робіць, яна проста шла па сваім родным горадзе, сказала, што я гуляю. Пока ОМОНовцы держат наших парней, мы выходим за них. Кажа дзяўчына, якая стаіць у самым пачатку натоўпу. Много энергии на междуусобные споры, а можем просто взять, победить таракана. Что вы выбираете? Давайте скажем вместе Лукашенко, куда ему нужно отправиться? Уходи! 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 Пожалуйста, не нужно.
Дійшли до цирку. Зараз поглядім, куди дзяўчаты вырашаць ісці далей. Вельмі шмат супрацоўнікаў СМІ тут, наших калегаў. Хутка ўсё будзе добра. Статья 128 Уголовного кодекса Республики Беларусь за похищение и пытки пожизненная или смертная казнь. Отсохнут руки у того, кто бил и пытал людей. Кара небесная пойдет на убийцы, будет проклят род, и возмездие близко. Час настал, разом пераможам. Это я вам зачитала плакаты, якія я бачу, их тут вельмі шмат. Зараз запитаємо, який план. Дівчата, який план? Куди? Двигаемся вперед до независимости. Я так разумею, что на независимости, так? Да, до ГУМа, а потом направо. Пока план такой. Як настрой? Боевые. Не боишься? Уже не. Чому ўжо? Тому что зустрілася з гэтым. Уже не. Уже... О! Дорога перекрита? Дорога перекрита. Мы отойдем трошки от... Так, не. Натоўп скіраваўся ў іншы бок. Зараз мы паспрабуем выйсці з яго і ісці разам з усімі СМІ. Разам з прадстаўнікамі СМІ пераходзім дарогу. Не шокіруем. Нікому казаем, куди ісці. Саша, ты уволен? Саша, ты уволен! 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 Подождем! Там все не поместятся. Пакуль што не зразумела, што адбываецца, потому што дзяўчаты самі не ведаюць, куды ісці, таму што спачатку яны збіраліся накіравацца у бок ад праспекту Незалежнасці ў бок цырку, зараз нешта змянілася і ідуць на плошчу Кастрычніцкую. Паглядзіце, калі ласка, колькі людзей яшчэ. О том, что там нечто перекрыто, але ж мы умеем працаваць з толпой, мы можем пойти налево, направо, у нас есть выбор, куда пойти, поэтому будем глядеть по ситуации. Шукаете вы нейкіх затрыманняў, санкцый? Ну, затрыманне, я спадзяюся, что нет, потому что, на мой погляд, затрыманняў не должно быть, потому что жанчын асабліва не затрымалі. Вось калі ішлі ад універсітэту парні, хлопцы іх затрымалі, але ж дзяўчын не хапалі. Вось, і гэта добры парад тым, што ўсё будзе з імі. Яшчэ дадаць, што зараз шмат людзей не даспадобы то, што ішлі людзі з рознымі флагамі у падтрымку Хабараўска, там, напрыклад,
Вибачай, Каля. Добре. Милоту у свет. Дякую велике. Хотела ще додати, що мені також дасподобы то, що буде сьогодні велопробіг. Це вельми добра подія, відбувається кожен день. Так само автопробіги і сигнали, музика, це солідарність з усіх боків. Ти сприймаєш те, що відбувається як свято? Так, значно, тому що нам не дасподоби свято. Ось перше свято, якого було не дасподоби, і масово люди 9 травня, мая, коли на русской мові казати. І люди не прийшли. І люди потім, після 8, це так само свято. Чому не жіночий день сьогодні, так називаємо? Так само була солідарність з університетом, так само день студент можна назвати. Каратей худший за все.